Ну, вось Толя у нас піша таксама і сур'ёзныя вершы і піша тэксты песень цікавых папулярных, але, канешне, вот у нашай праграме ён больш заточаны, як кажуць, Больш пародыю, да? на вароды, на гумар. І таму я яшчэ прачытаю на наша госця, на цяе Мікола, яшчэ адну пародыю. Такія радкі твае. Так згадалася былое, выйшла з чорнай пустаты, там было блукалі двое, а дакладней я і ты. Я так і назваў пародыю «Я і ты». Мне згадалася былое, нібы ўбачыў праз кусты, дзе было блукалі двое, а дакладней я і ты. Сцежку ў ноч з табой тарылі, і пад зоркамі ўначы шмат аб чым мы гаварылі, а дакладней не аб чым. Мы ішлі пад шляхам млечным, і ад шчасця аж п'янеў, абдымаў цябе за плечы, а дакладней дык і не. На цябе глядзеў спакусна і шаптаў, што ты мая, цалаваў цябе ў вусны, а дакладней той не я. Мовіла, дзіця чакаю, рады гэтаму ўдвая, можа, бацька я, не знаю, а дакладней дык не я. Ад той весткі аж не мею, то ж падумаць, ну і ну, пальцам не крануў цябе я, а астатнім хто крануў. Вось такая пародыя, так сказаць, тое, што навеялі вот гэтыя радкі, гэта не таму, што, так сказаць, яны нейкія дрэнныя, а таму, што нейкая такая зайздрасць узяла, што вот, а як бы я на гэтую тэму напісаў, і вось што ў мяне атрымалася.